Лукашэнку прапанавалі хітрую схему. Яго унук разлічвае на мільёны бюджэтных грошай, а ўлады яшчэ больш закручваюць гайкі і ўводзяць новыя пакаранні для беларусаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Для Лукашэнкі прыдумалі новы падарунак. Цяпер Злучаныя Штаты Амерыкі могуць прапанаваць мінску нафтавую здзелку ў абмен на перазапуск адносін. Як піша выданне «Віртуальна Польска», Беларусь можа пачаць атрымліваць нафту, якая фармальна будзе звязанай з Амерыкай, але ж фактычна пойдзе з Венесуэлы і Азербайджана. Паводле крыніц выдання, такая энергетычная дамоўленасць мае свае мэты. Па-першае, гэта дазволіць часткова пазбавіць Мінск ад расійскай залежнасці, адначасова прадэманстраваўшы Крамлю, што амерыканцы здольныя выводзіць краіны-ізгоі з ізаляцыі ў абмен на саступкі. Дадатковы разлік гэта павелічэнне прапановы нафты на фоне крызісу на Блізкім Усходзе, што можа стрымаць рост коштаў на паліва. Фінальны этап угоды, як чакаецца, можа быць замацаваны асабістай сустрэчай Трампа і Лукашэнкі ў рамках Рады міру. Для беларускага кіраўніка гэта не тое, што добрыя навіны, а проста выдатнейшыя, бо ў выпадку рэалізацыі пагаднення Беларусь зможа пераапрацоўваць нафту на мазырскім НПЗ і экспартаваць паліва на знешнія рынкі, такім чынам абыходзячы абмежаванне Еўрасаюза на прадукцыю з расійскай нафты. Праўда, схема такіх паставак будзе вельмі складанай, таму эфектыўнасць і рэнтабельнасць такой ідэі пад пытаннем. Другая ж пагроза – гэта рэакцыя Расіі, для якой падобны разварот Лукашэнкі можа быць адчувальным і непрыемным сюрпрызам. Сам жа Лукашенко сёння забаўляецца па поўнай. Ён апрануўся ў хакейную форму і з'явіўся на трэніроўцы мінскага «Дынама». Лукашенко паабяцаў, што зробіць для клуба ўсё, што толькі папросіць. Трохі пакідаў шайбы брамніку, які, канешне ж, іх прапусціў, а затым прачытаў хакеістам лекцыю, як ім трэба гуляць, і запрасіў іх да сябе ў госці. Что скажете, все будем делать, и не только во время вашей игры, но и после нее. Останетесь в Минске, подумаем, чем вам помочь. Поле травы я вам подготовил косить, потому что это же движения те же самые. Дрова рубить будем. Я готов с вами готовиться в межсезонке и выполнить тот объем работ, который вы будете выполнять. С маленькой поправкой. Такі візіт і клопат Лукашэнкі тлумачыцца вельмі проста. Неўзабаве «Дынама» згуляе ў паўфінале кантынентальнай хакейнай лігі. Але яго з'яўленне на лёдзе для спартсменаў хутчэй дрэнная прыкмета, бо летась, таксама ў красавіку, Лукашенко также прыязджаў на трэніроўку перад важнымі матчамі і ў выніку «Дынама» прайграў тую серыю. Шпіёнскія страсці віруюць у Беларусі і вакол яе. Латвія раскрыла імя лукашэнкаўскага разведчыка і 6 яго калег-расіян. У апошняй справаздачы латвійскіх спецслужбаў згадваецца супрацоўнік галоўнага ўпраўлення разведкі Генеральнага штаба Беларусі Сяргей Баранаў. Такая публікацыя для разведчыка безумоўна правал і ставіць крыж на яго аперацыях, калі той Баранаў працаваў за мяжой. Ну а ў Беларусі на гіганцкі тэрмін пасадзілі літоўца, абвінаваціўшы яго ў шпіянажы і агентурнай дзейнасці. Мужчыну завуць Міраслава Строцкіс, і яму 35 гадоў. Ён жыў у Вільні, але меркавана знаходзіўся ў стасунках з грамадзянкай Беларусі. Меў там сваякоў і з маладосці часта наведваў краіну. У восені 24-го года літовец зноў паехаў у Беларусь наведаць сваякоў, але ўжо не вярнуўся. Ён быў затрыманы, правёў працяглы час у СІЗА і цяпер быў названы шпіёнам і асуджаны на 15 гадоў пазбаўлення волі. Такім чынам Лукашенко фактычна атрымаў новага закладніка і яшчэ адзін козыр у перамовах з Літвой, у выпадку, калі гэтыя перамовы ўсё ж адбудуцца. Улады працягваюць закручваць гайкі ў сферы ідэалогіі і прыватнага жыцця. А таксама забараняюць грамадзянам прадстаўляць Беларусь без дазволу лукашэнкаўцаў. Цяпер Савет Рэспублікі ухваліў законапраект аб змяненні кодэксаў па пытаннях адміністрацыйнай адказнасці. Туды ўвялі 9 новых артыкулаў і 43 новыя склады адміністрацыйных правапарушэнняў, а ў дзеючыя склады ўнесеныя ажно 73 карэкціроўкі. Самай рэзананснай часткай зменаў стала ўвядзенне адказнасці за прапаганду гомасексуальных адносін, змену полу
і бяздзетнасці. Для парушальнікаў прадугледжаныя штрафы да 20 базавых велічынь фізасобам, да 100 базавых іпэшнікам, ад 100 і да 150 базавых заплацяць юрыдычныя асобы. Калі ж сілавікі палічаць, што з такой інфармацыяй азнаёміўся непаўналетні, пакаранне ўзмацняецца. Акрамя павялічаных штрафаў грамадзянам будуць пагражаць грамадскія работы альбо адміністрацыйны арышт. Ну і акрамя таго, уведзена адказнасць за незаконнае прадстаўленне Рэспублікі Беларусь на міжнародных мерапрыемствах. Што гэта азначае, пакуль не тлумачыцца, але можна меркаваць, што гэта удар па актывістах і палітыках у эміграцыі. Якое пакаранне за гэта пакуль невядома. Абноўлены кодэкс уступіць у сілу пасля подпісу Александрам Лукашэнка. Гісторыя з крыжам, які віцебскія камунальнікі дасталі з водаправоднай траншеяй у вёсцы Кароўка, займела вельмі цікавы працяг. Навуковец здолеў расшыфраваць поўнае імя чалавека і па архіўных дакументах прасачыў гісторыю яго роду. Аказалася, што прозвішча гэтага загадкавага нябожчыка нават дало назву вёсцы. Гісторык і архівіст Дзяніс Лісейчыкаў змог прачытаць тэкст, высечаны на пярэднім баку каменя. Надпіс гучыць наступным чынам: «Сей крыж стаіць за нябожчыкам слаўныя памяці Герасімам Ігнатавічам Ушаковічам Кароўчынскім року 1639. І тут звяртае увагу, якая падобная да сучаснай беларуская мова была ўжо тады. На гэта ўказваюць словы крыж, нябожчык ды слова стаіць. Толькі тады часцей ужывалі слова рок, а не год, як мы цяпер. Але наконт апошніх кірылічных лічбаў, як і мы раней, гісторык мае сумневы, але такі варыянт падаецца яму найбольш імаверным. Аналіз актавых кніг Віцебскага земскага суда паказаў, што Ушаковічы Кароўчынскія належалі да мясцовага стану панцырных баяраў. Гэта была вельмі спецыфічная прамежкавая сацыяльная група ў Вялікім княстве Літоўскім. Панцырныя баяры паходзілі са збяднелых баяраў, вольных сялян ці вызваленых навольнікаў. Іх гаспадаркі цалкам вызваляліся ад падаткаў і феадальных павіннасцяў, але за гэта яны мусілі несці вайсковую службу на кані і ў цяжкім ці іншымі словамі панцырным узбраенні. Па сваім статусе яны былі блізкія да путных баяраў, якія выконвалі функцыі гамцоў і ахоўнікаў дарог. Фармальна гэтыя групы былі скасаваныя яшчэ ў 1528 годзе. Тады багацейшых баяраў перавялі ў шляхецкі стан, а бяднейшых у сяляне. Аднак на практыцы абедзве катэгорыі існавалі яшчэ да канца 16 стагоддзя. Адным з прадстаўнікоў такіх баяр і быў той Герасім Ушаковіч Кароўчынскі. Прычым гісторыя яго роду добра прасочваецца па дакументах. Продак сям'і Іван Ушак яшчэ ў сярэдзіне 16 стагоддзя атрымаў зямельныя надзелы ад віцебскага воды Стэфана Збаражскага. У Івана быў сын Ігнат, а ў таго, адпаведна, нарадзіўся Герасім. Імя Герасіма Ігнатавіча рэгулярна фіксуецца ў судовых дакументах з 1618 года. Ну а ў 1635 годзе Герасім разам са сваімі сынамі Антонам і Змітром атрымаў дакумент, дзе дакладна былі распісаны межы іх уладанняў. Там жа пералічваюцца каларытныя мясцовыя тапонімы: Цёмныя балоты, Кадзілаў лог, Лаўныя ростані. Калі ў канцы 1630-х гадоў Герасім памёр, яго сыны паставілі бацьку гэты манументальны каменны помнік, а прозвішча роду з часам замацавалася за самім паселішчам, якое сёння вядомае як Кароўка. У рэстаране «Макбай» пасля прыезду Лукашэнкі прыслухаліся да яго загаду і ўсё ж перайменавалі каву «Амерыкана». Нагадаем, што госць застаўся незадаволены заходнім словам і даў каманду змяніць яго на нейкае беларускае. У выніку так і зрабілі. Праўда, з крэатыўнасцю атрымалася не вельмі, і цяпер напой у меню называецца проста «Наша кава». Чарговая беларуская загадка. Што будзе, калі ты захацеў стаць міліцыянерам, але нават не змог на яго адвучыцца? Адказ наступны: гіганцкія даўгі і нічога добрага. Цяпер прэс-служба беларускай міліцыі распавяла пра гісторыю курсанта з Магілёўскага інстытута Міністэрства ўнутраных спраў. Юнака адлічылі за кепскую вучобу і выставілі яму рахунак за навучанне. Па ім хлопец мусіць выплаціць міліцэйскаму інстытуту ажно 48 000 беларускіх рублёў. Былы курсант нават пайшоў на асабісты прыём да міністра ўнутраных спраў Івана Кубракова і папрасіў у таго літасці, але ж міністр, спаслаўшыся на кепскую характарыстыку вучня, яму адмовіў. Цяпер юнака чакае армія, а затым працяглая выплата даўгоў за сваю няздзейсненую міліцэйскую кар'еру.
Тым часам ужо былы міністр унутраных спраў, а цяпер кіраўнік Гродзеншчыны Юрый Караеў заклікаў падняць зарплаты на сяле. Але сюрпрыз не беларусам. Чыноўнік прапануе падняць заробкі працоўным мігрантам, якія прыязджаюць на беларускія аграпрадпрыемствы. Цытата. Добра, што яны традыцыйна не вельмі любяць алкаголь. Яны старанна выходзяць на працу, асабліва тыя, у каго засталося на радзіме шмат дзяцей. У іх жа, як правіла, шмат дзяцей, і яны прыязджаюць сюды на заробкі. Яны атрымліваюць зарплату ў 2,5–3 тысячы рублёў, а гэта вельмі нялёгкая праца, і я б за яе дадаваў ім яшчэ больш. Канец цытаты. Нагадаем, што раней Юрый Караеў распавядаў, што на сельгаспрадпрыемствах вобласці працуе шмат мігрантаў з Туркменістана. Акрамя таго, ён расказаў, што адбываецца з праблемным прадпрыемствам, адкуль ён забараніў звальняцца работнікам. Гаворка ідзе пра глыбокастратны агракамбінат «Скідзельскі», на якім працуюць каля 5000 чалавек. Гэты агракамбінат мае хлебазавод, птушкафабрыку, палі, свінакомплексы і фермы з каровамі, але ж грошы зарабіць не атрымліваецца, і летась Скідзельскі нават не мог аплаціць даўгі за газ і электраэнергію. Караеў асабіста ездзіў туды ў лютым і падчас візіту памяняў кіраўніцтва, а таксама паведаміў, што ўсім работнікам цяпер нельга звольніцца. Праўда, за такі кароткі тэрмін на агракамбінаце нічога не змянілася, і справы ідуць так жа дрэнна, як і раней. Але Караеў кажа, што даў новаму дырэктару карт-бланш на кадравую палітыку і спадзяецца, што гэта выратуе прадпрыемства. Аршанскі афшор для унука Лукашэнкі. Цяпер сын Віктара Лукашэнкі пабудуе цэх за дзяржаўныя мільёны. Выданне бюро высветліла, як 21гадовы хлопец асвойвае інвестыцыйную праграму з назвай «Рэгіянальная ініцыятыва» і атрымлівае доступ да шчодрых дзяржкрэдытаў і падатковых ільгот. Кампанія з назвай «Сезон упакоўкі» займаецца вырабам тары з гофракардону і корміць лукашэнкаўскіх сваякоў. 20% гэтай фірмы належыць Аляксандру Лукашэнку-малодшаму. Астатнія 80% належаць фірме «Марскія сезоны», якую кантралюе бізнес-ледзі Людміла Няронская, блізкая сяброўка Віктара і Ліліі Лукашэнкаў. Акрамя таго, у «Марскіх сезонах» таксама працуе зяць Віктара і Ліліі Дмітрый Дятлаў і сват Аляксандр Гарусаў. Апошні праект «Сезона упакоўкі» ужо ўключаны ў дзяржаўную праграму з назвай «Рэгіянальная ініцыятыва», якая прадугледжвае вылучэнне крэдыту на суму да 30 мільёнаў беларускіх рублёў. Месца для будоўлі таксама ўдалае. Гэта асаблівая эканамічная зона Брэмена-Орша. У народзе гэты праект ахрысцілі аршанскім афшорам, бо Лукашенка сваім указам стварыў там асаблівыя умовы, вызваленне ад шэрагу падаткаў і спецыяльныя мытныя прэферэнцыі. Але колькі дакладна зарабляе унук Лукашэнкі, з афіцыйных крыніц даведацца немагчыма, бо беларускія ўлады ўжо прынялі меры, каб схаваць поспехі яго бізнесу. Усе даныя фірмаў, звязаных з Няронскай і сям'ёй Лукашэнкі, у тым ліку і сезона упакоўкі, засакрэчаныя. Публічны доступ да іх фінансавай справаздачнасці і дэталяў уласнасці закрыты адпаведным указам. Вынеслі прысуд аднаму з кіраўнікоў ювелірнага брэнда «Беларускі край». Ягор Бужылаў займаўся вытворчым працэсам, але цяпер яго пакаралі, бо ён дарыў упрыгожванне Святлане Ціханоўскай. Кулоны, завушніцы і падвескі брэнда карысталіся вялікай папулярнасцю. Звычайна гэта былі абрысы Беларусі з маленькай нібыта слязінкай. Такі кулон насіла і Святлана Ціханоўская. Яшчэ ў ліпені 25-го года рашэннем КДБ брэнд быў прызнаны экстрэміскім фарміраваннем, а яго дзейнасць забаронена на тэрыторыі Беларусі. Пазней арыштавалі і супрацоўніка «Беларускі край» Бужылава. Яго палічылі кіраўніком экстрэміскага фарміравання і асудзілі на 4 гады хіміі з накіраваннем у папраўчую установу. Трава твая, а пясок дзяржаўны. Беларусаў абурылі штрафы за крадзеж пяску. Чыноўнікі вырашылі нагадаць грамадзянам, што паводле закона усе нетры ў Беларусі належаць дзяржаве, а гэта азначае, што без адпаведнага дазволу здабыча нават банальнага пяску, гравію ці гліны катэгарычна забаронена. Парушальнікаў чакаюць сур'ёзныя фінансавыя санкцыі. Для фізічных асоб штраф складае да 30 базавых велічынь, а сёння гэта 1350 рублёў. Індывідуальныя прадпрымальнікі могуць страціць 4500 рублёў, а юрыдычныя асобы ажно 13,5 тысяч. Больш за тое, калі пяску здабылі шмат, справа можа перарасці ў крымінальную. Усё гэта выклікала сапраўдную буру абмеркаванняў у сацыяльных сетках. Раздражнённыя беларусы раяць тады браць з народа грошы за дождж. Маўляў, гэта ж халодная вада цячэ бясплатна.
Усплёск захворвання на шаленства сярод жывёл зафіксавалі ў Брэсцкай вобласці. Толькі за апошнія 2 месяцы там зафіксавалі ажно 25 выпадкаў хваробы, большасць з якіх у Маларыцкім і Брэсцкім раёнах. Як піша выданне «Першы рэгіён», у брэсцкую гарадскую бальніцу хуткай медыцынскай дапамогі штодня звяртаюцца як мінімум 2-3 пацыенты, якіх пакусалі жывёлы. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.